ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Дорогі, як відомо, розпочали ми час рэкалекцыі, альбо распачынаем. Гэта такі асаблівы час, калі маем магчымасць яшчэ больш засяродзіцца на Божым Слове, на прысутнасці Езуса ў нашым жыцці, ў нашай штодзённасці. І ў гэтым часе рэкалекцыйным, які маем некалькі дзён перад Божым нараджэннем, хачу прывітаць нашага брата Олега Шэнду, які разам з намі хоча перажываць вось гэты час рэкалекцыі, абвяшчаючы нам Божае Слова. Дзякуй брату Олегу, што знайшоў час у сваім плотным графіку, каб прыехаць да нас, бо займаецца і будовай, і завяршэннем будовы касцёла і кляштара нашага ў Мінску. Таксама прыналежыць да смалявіцкай супольнасці. Многа таксама іншых рэчаў робіць карысных для капуцынаў у Беларусі. Таму цешымся тваёй прысутнасці і просім Духа Святога аб тым, каб тое слова, якое Бог будзе кіраваць праз цябе да нас, змяняла нашыя сэрцы, вучыла нас яшчэ больш любіць і давяраць Богу. Падчас гэтай святой імшы брат Олег моліцца за ўсю нашу парафію, давяраючы Богу, таксама давяраючы тых, хто адышоў з гэтага свету, просячы, каб Бог прыняў іх да свайго валадарства. Каб наш удзел у гэтай таямніцы Хрыста быў бы шчыры і плённы, перапросім Бога за нашыя слабасці, абмежаванні, занядбанні і грахі. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу, свяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемагутны, и, отпустивши нам грахи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Всемогутный Боже, просим Тебя, вли в наше сердце Твою ласку, как мы, познавши прозанёльское звестование утиловления Христа, Твоего Сына, праз муку Его и крыж были приведены до хвалы у воскрешения, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги пророка Міхея. Так каже Пан: «А ти, Бетлеєм Ефрата, найменшы ты сярод плямёнаў Юды. З цябе выйдзе для мяне той, хто будзе валадаром у Ізраілі, і паходжанне яго спрадвеку, ад вечных дзён. Таму Пан пакіне іх да часу, пакуль не народзіцца тая,
якая павінна нарадзіць. Тады рэшта братоў ягоных вернецца да сыноў Ізраіля. І ўстане, і будзе пасвіць іх моцаю Пана, у велічы імені Пана Бога свайго. І яны будуць жыць бяспечна, бо тады Ён будзе узвялічаны аж да межаў зямлі, і будзе Ён спакоем. Гэта Слова Божае. Боже, обнови нас и дай нам избавление. Боже, обнови нас и дай нам избавление. Пастырь Израиля, послухай, які сядзіш на херувінах, з'явіся, абудзі сваю магутнасць і прыйдзі нам на паратунак. Боже, обнови нас і дай нам збавленне. Вярніся, Божа, магуцяў, паглядзі з нябёсаў і пабач, і наведай гэты вінаграднік. Захавай тое, што пасадзіла твая правіца, парастак, які ты ўмацаваў для сябе. Боже, обнови нас и дай нам збавленне. Няхай будзе рука твоя над мужем правіцы тваёй, над сынам чалавечым, якога ты ўмацаваў для сябе. И не отступимся мы от Тебе. Оживи нас, и мы будем закликать имя Твое. Боже, обнови нас и дай нам избавление. Читання послання до Габреїв. Брати, Христос приходить, і свет каже: «Ахвяры і приношення ти не захотів, але тіло подрихтував мне. Усеспаленні і ахвяры за грех не дасподоби тобі». Тады я сказав: «Вось іду, як у пачатку книги написано про мяне, каб выканаць волю Твою, Божа». Перад гэтым ён сказаў: «Ахвяраў і прынашэння, і усеспаленняў, і ахвяраў за грэх, якія прыносяцца паводле закону, ты не захацеў і не падабаў». Пасля ён сказаў: «Вось іду, каб выканаць волю Тваю. Адмяняя першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды освяченные ахвярою тела Иисуса Христа». Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Вось я
я слуга Пана, няхай мне станется поводле Твоего слова. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. Собравшися, Мария в те дни поспешила у горную краину, у город Юды, и вошла в дом Захарии и привітала Альжбету. Коли Альжбета почула привітання Марии, узворухнулася дитятка во лоні її, и наполнилась Альжбета Духом Святым, и ускликнула мощным голосом и сказала: «Благословленная ты между женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего. И откуль мне гэта, что мать Пана моего пришла до меня? Бо коли голос привітання Твоего загучал у ушах моих, узворухнулась от радости дитятка во лоне моим. И счастливая тая, якая поверила, что сполнится сказанное ей Паном». Гэта слово Пана. Może нехта з вас таксама быў героем альбо сведкам сцэны, якую я бачыў у маёй бабулі ужо святой памяці дастаткова даўно. Яна пражыла амаль што 90 год без некалькі дзён. І вось тое, што адзін момант, які мяне уражваў, радаваў, гэта спосаб, лад, якім чынам яна глядзела серыялы. Якія серыялы, не ведаю, не памятаю. Але амаль што заўсёды, калі прыйшла тая гадзіна, калі паказвалі чарговую серыю нейкай гісторыі, яна ў жыцці герояў серыялаў удзельнічала вельмі актыўна. І кожную хвіліну, амаль што сочачы за жыццём і падзеямі, якія адбываюць у тэлевізары, сидячы перад тэлевізарам, падказвала героям, што трэба рабіць, каб іхнае жыццё было б лепшым, паўнейшым. Звычайна ў серыялах так складваецца сцэнар, што нават калі здавалася б, што вот ужо вось-вось усё ва ўсіх складзецца, і усе будуць на сваю меру шчаслівымі людзьмі, то здараецца, здавалася б, нейкая там дробная рэч, которая і там разладжвае, і там разладжвае, і там разладжвае адносіны паміж людзьмі. Ну і чарговых там, не ведаю, месяц ёсць што глядзець, як гэтыя героі зноў даходзяць да того пункту, які недаўна быў амаль што ідэальным. І уражвае вось менавіта тое, што з пункту гледжання вопыту ейнага жыцця, непростага, яна падказвала тым героям добрыя рэчы. Звычайна там казала герою нейкаму: альбо пачакай, ён зараз прыйдзе, ён проста спазняецца, там нешта ў яго, альбо пагавары з ім, альбо выслухай. Ну, і так самыя звычайныя рэчы падказвала, якія часценька і ў нашым жыцці гэтых простых рэчаў не хапае. Але ўсё ж такі звяртаю увагу на гэта не дзеля таго, каб мы проста усміхнуліся. Я думаю, што неаднойчы і мы бачылі вось такі спосаб глядзець нейкія там падзеі. Але я думаю, што ў жыцці неаднойчы, не толькі гледзячы серыялы, але нават навіны, калі глядзім, то калі не гучна, не тэлевізору гаворым,
то неаднойчы самі сабе у галаве гаворым тое, што вось нешта можна было б зрабіць лепей. Нам здаецца, што калі б мы былі на месцы таго, там, не ведаю, журналіста, то, можа, іначай паказалі б гэтыя навіны. Калі б на месцы былі б нейкага чыноўніка, то нешта б там лепш зрабілі. На месцы дырэктара, то наш завод лепш бы працаваў. Каб былі б на месцы прэзідэнта, то таксама зрабілі б нешта па-іншаму. І нам здаецца, што зрабілі б лепей. І гэта мы так гаворым з такімі, як бы, героямі, якіх хочам паправіць тых людзей, якіх мы, можа, ў жыцці ніколі не сустракалі. Але тым не менш ведаем пра тое, што яны ёсць, ведаем пра тое, што яны робяць, ну і такім чынам хочам паўдзельнічаць і ў іхным жыцці, і ў агульным дабрабыце, не ведаю, краіны альбо і свету нават. Але думаю, што падобныя адносіны сустракаюцца у нас і ў адносінах да тых людзей, которых мы добра ведаем. З тымі, з кім працуем, нам здаецца, што калі б мы былі б кіраўніком нашым, то мы лепш кіравалі б. Калі б мы былі б нашым падначаленым, то мы былі б лепшым падначаленым. Каб мы былі б нашым суседам, то мы былі б лепшым суседам, чым тых, якія мы маем суседзяў. І гэта таксама адносіцца не толькі вось да тых, а да нашых блізкіх. Нам часам здаецца, што нашы бацькі павінны былі быць лепшымі, чым яны ёсць на самай справе, і нашы дзеці павінны быць больш паслухмянымі там, альбо больш працавітымі. Но ва ўсялякім выпадку заўсёды, думаючы пра некага іншага, нам здаецца, што можна быць лепшым. А ўсё ж такі, гэта тое, што я толькі што казаў, яно справядлівае, але толькі ў адным-адзіным выпадку, што лепшымі можам быць толькі мы самі. Мы неаднойчы ўсё ж такі больш ведаем пра тое, як павінна выглядаць жыццё іншага чалавека. А калі сумленна глянуць на наша жыццё, я думаю, што неаднойчы мы ў жыцці можам пераканацца ў тым, што мы ведаем дакладна, што і наша жыццё можа быць іншым, можа быць лепшым, можа быць дасканалым. Але неаднойчы мы самімі з сабой не можам справіцца. Неаднойчы мы саміх сябе нават на міліметр не можам зрабіць іншымі. Не можам зрабіць больш працавітымі, больш лагоднымі, больш прабачлівымі. І ў гэтым у нейкай ступені таямніца нашага жыцця, якую заўсёды трэба мець на ўвазе. І размаўляць з серыялам – гэта адна гісторыя нашага жыцця. Можа, і не самая горшая. Але размаўляць самім сабой. Я думаю, што гэта асноўны момант, які трэба пачуць таксама на гэтых рэкалекцыях. Гісторыю Марыі, Альжбеты, Захарыя, іхных сыноў, Яна Хрысціцеля і Езуса Хрыста, я думаю, што мы чуем уже не першы раз. І некаторыя рэчы мы ведаем на памяць і ведаем дакладна, што праз некалькі дзён будзе урачыстасць Божага нараджэння, ведаем, як будзе ўладжаны больш-менш касцёл, і шмат рэчаў мы ведаем. Толькі неаднойчы ўсё ж такі да гэтых гісторый мы таксама адносімся ў нейкай ступені як да падзеі, якая адбываецца дзесьці там у тэлевізары, якая адбываецца не ў рэальным жыцці, якая адбываецца ў віртуальным жыцці. У нейкай ступені, я думаю, што можа і праўдай з'яўляецца, што калі мы прыходзім у касцёл са шчырай пабожнасці, то і так фізічна прысутныя ў касцёле, не абавязкова мы удзельнічаем у тым, што тут адбываецца нашым розумам, нашымі думкамі, нашымі марамі і нашымі прагненнямі. У нейкай ступені, нават калі фізічна мы тут, то ўсё ж такі віртуальна мы дзесьці зусім у іншых месцах, у іншых клопатах і ў іншых падзеях. І сам адвент, і рэкалекцыі, і любая ўрачыстасць, якая ёсць у касцёле, это ў першую чаргу заклік да нас быць удзельнікамі гэтых падзей. Не гледачамі, не тымі, хто падказвае, не тымі, хто спачувае, а тымі, хто ў гэтым удзельнічае. Таму што калі чуем гэтую гісторыю доўгую, складаную, якая яшчэ пачыналася з прароцтваў аб нараджэнні Месіі сотні гадоў да фактычнага прыйсця Езуса Хрыста, то тым не менш гэта гісторыя пачыналася
дзеля таго, каб наша жыццё было паўнейшым. Jesús стаў чалавекам, нарадзіўся не дзеля таго, каб мы здзіўляліся геройству Марыі ці пакоры Бога, а дзеля таго, каб наша жыццё стала б іншым. Таму што калі ў гэтым жыцці мы можам нешта памяняць, то можам памяняць ні мужа, ні жонку, ні дзяцей нават, хоць над імі здавалася б, мы маем нейкую ўладу. Але нават найменшае дзіцё, которое мае дні жыцця пасля нараджэння, тым не менш яно жыве сваім жыццём. І ад сваіх бацькоў яно патрабуе таго, чаго хоча яно, не таго, чаго хочуць бацькі. Нават самае маленькае дзіцё, а тым больш, калі яно падрастае. І, безумоўна, з аднаго боку мы іх, здавалася б, выхоўваем, але з іншага боку заўсёды трэба згадзіцца з тым, што яны жывуць сваім жыццём. І так у адносінах да любога іншага чалавека. Які б ён не меў падыходы, меркаванні, што б ён не рабіў, нікога іншага мы не можам змяніць. Змяняць можам толькі саміх сябе. А наш удзел у жыцці іншага чалавека толькі такі, што мы можам іншаму чалавеку сказаць, што я веру ў Бога, альбо не веру ў Бога, у тым, што я грашу, альбо у тым, што я спавядаюся, нават калі я грэшнік. І толькі вось гэтае сведчанне нашага жыцця. Чым больш наша жыццё сапраўднае, не віртуальнае, тым яно здольнае таксама некаму ў жыцці у нечым дапамагчы. І, быць можа, некаму задумацца над тым, якое жыццё ён выбірае, і нешта ў сваім жыцці змяніць у лепшы бок. Але ні загадамі, ні дэкрэтамі, ні сваркамі жыццё не змяняецца. Безумоўна, мы захапляемся Марыяй, але ўсё ж такі варта заўважыць тое, што падзея, якая папярэднічала таму, што мы чулі сённяшнюю увагу у сённяшнім Евангелі, яна выключная. Марыя сустрэлася з анёлам Габрыэлем. І мы гэтую сцэну зноў жа можам па-рознаму сабе ўяўляць. Але заўважце, калі ласка, што гэтая сустрэча была настолькі далікатнай, што ў Марыі было шмат пытанняў і шмат сумненняў. З аднаго боку, канешне, мы ведаем пра тое, што яна паверыла арханёлу Габрыэлю, але тым не менш у яго таксама задавала пытанні. У нашых уяўленнях, быць можа, што мы можам уяўляць, як гэта адбылося. Як яна ўзнала, што гэты арханёл ці не гэты арханёл. Ці ён пасведчанне якае паказаў, ці ён камандзіровачнае меў ад Бога, яна прачытала і была ўпэўненая, што гэта сапраўды ён. І неаднойчы мы таксама, як падказваем героям серыялаў, нехта з нас, так неаднойчы і нам хацелася б, каб Бог у нашым жыцці паўдзельнічаў вось так. Каб ён прыйшоў і сказаў: рабі тое, гэтага не рабі, туды хадзі, на тым жаніся, там уладкоўвайся, выязджай за мяжу, альбо там, не ведаю, яшчэ нешта. Нам бы неаднойчы хацелася б, каб такія рэчы адбываліся ў нашым жыцці. І нам здаецца, што ў Марыі вось так было, што прыйшоў, паказаў пасведчанне, ці нейкія іншыя знакі, у которых нельга было сумнявацца. І тады дакладна ведаю, што Бог дзейнічае ў нашым жыцці. І каб у нашым жыцці мы неаднойчы таксама сабе думаем, каб хоць адзін разочак у нашым жыцці Бог прыйшоў і сказаў, што вось я Бог, альбо я Христос, і тады роб тое і тое, і нам здаецца, што мы будзем гэта робіць да канца сваіх дзён толькі тое, што нам скажуць. А на самой справе так усё ж такі не атрымліваецца, бо ў большасці выпадкаў, не заўсёды, мы ведаем, што нам трэба рабіць. А яшчэ ў большай колькасці выпадкаў мы ведаем тое, чаго нам не трэба рабіць. І тым не менш, усё ж такі, нашы адносіны з Богам, яны не такія ідэальныя. У нашым жыцці ёсць шмат сумненняў. І будзьце ўпэўненыя, што гэтым сумненням і гэтым слабасцям і гэтыя абмежаванні яны таксама спадарожнічалі Марыі. І ў ёсць прычына дзеля таго, каб ганарыцца сваёй выключнасцю. І пасля таго, як сустрэлася з Габрыэлем, здавалася б, што магла проста легчы на ложак і да канца дзён проста ляжаць і ганарыцца тым, што яна Маці Божая. А ў сённяшнім Евангелі чуем пра тое, што яна пачынае вандроўку
вандроўку да Альжбеты, да сваёй сваячаніцы. Юдэя – гэта гарыстая краіна, там няма такіх гораў, каб трэба было там невядома як іх пераадольваць, але тым не менш, усё ж такі падарожжы у гарыстай краіне яны больш складаныя і больш абмежаваны. Адлегласць паміж сустрэчай Марыі з Габрыэлем да Альжбеты – гэта крыху больш, чым 140 кіламетраў. Пераадолець пяшком – гэта некалькі дзён падарожжа. Тым не менш, варта звярнуць увагу на тое, што, як кажуць аўтар, Марыя паспяшыла да Альжбеты. Паспяшыла – гэта гаворыць не толькі пра хуткасць, з якой яна пераадольвала кіламетры, але які яна мела энтузіязм дзеля таго, каб служыць іншаму чалавеку, каб быць для некага іншага. І думаю, што тое, на што сёння хачу звярнуць увагу, каб мы заўважылі тое, кім мы з'яўляемся, што Бог усё ж такі, ён сапраўды дзейнічае ў нашым жыцці. Не менш, чым у жыцці Марыі, не менш, чым у жыцці Альжбеты. Быць можа, няма такіх формаў, якія мы чакалі б, але Бог таксама прысутны ў нашым жыцці. Але прысутны дзеля таго, каб мы гэтай прысутнасцю Бога ў нашым жыцці не ленаваліся дзяліцца з іншымі. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, сапраўднага, народжанага Дзевы, ненасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, для нашага збавлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарства не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворца, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Езус, якога мы чакаем, ужо прысутнічае сярод нас і напаўняе нас сваім духам. У гэтым духу ўзнясём нашы супольныя просьбы да Бога Айца. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб яны падрыхтаваліся да надыходзячых святаў не толькі матэрыяльна, але таксама і духоўна. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб Дух Святы напоўніў яго сваім святлом у апостальскай працы. Цябе просім. Молімся за жанчын, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, каб шчасліва перажылі ўсе цяжкасці і спазналі радасць мацярынства. Цябе просім. Молімся за тых, хто сёння вымушаны працаваць, каб сярод сваіх заняткаў яны знайшлі час на сустрэчу з Хрыстом. Цябе просім. Молімся за самотных людзей, каб падчас святаў Божага нараджэння яны спазналі людскую добразычлівасць і любоў. Цябе просім. Молімся за нашу парафію, за шчодрыя Божыя ласкі для жывых і вечнае жыццё для памерлых. Цябе просім.
Молімся за нас, сабраных на гэтай Еўхарысты, каб прыйсце Божага Сына павялічыла ў нашых сем'ях узаемную любоў і еднасць. Цябе просім. Усімагутны вечны Божа, які прагнеш збаўлення ўсіх людзей, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб нашыя дні былі напоўнены спакоем. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. И Пан Бог, прими ахвяру из рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само корысть нам и всему Костелу Святому. Усемогутный Боже, нехай Дух Твой, який свою эмоцию наполнил на святейшую Панну Марию, освятить дары, что на Твоим алтары мы складаем, праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану, Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Яго прадказвалі ўсе прарокі, Дзева Маці насіла яго пад сэрцам з невымоўнай любоўю. Ян Хрысціцель прарочыў пра яго прыйсце і абвясціў яго прысутнасць сярод людзей. Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе, поўных удзячнасці малітоўным чуванні. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госана высшая, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госана высшая. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Євса Христа, дзейсную эмоцыю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму, у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога,
Праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освячи моцою Духа Твоего гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, блаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, блаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў неба ўшэсце, і чакаючы другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўленым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Он сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святым Отцом Пио и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, со слугой Твоим папам нашим Францішкам, біскупам нашим Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных на свеце, па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога
вся пашана и хвала, прозуще веки вечные. Бог так полюбил нас, что як збавцу послал нам своего одинородного Сына, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласково супокою дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны до греху и захованы до челека неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыща збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Baratku Boży, jaki beresz na sobie grzechy światu, zmiłujся над нами. Baratku Boży, jaki beresz na sobie grzechy światu, zmiłujся над нами. Baranku Boży, jaki beresz na siebie grzechy światu, a daruj nam spokojem. Вось баранок Божий. Вось той, хто бере на себе грехи света. Щасливые покликанные на вечеру ягона. Я не варт, каб ты увайшел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа. Вось Дева зачне народить сына и даст ему имя Эммануэль.
помолимся. Ущемогутный Боже, у Харистии приняли мы задаток вечного збавления. Дай прощим, как мы рихтовали до святкования таємницы, народження Твоего Сына с тем большей побожностью, чем ближей надыходит свято нашего збавления. Праз Христа Пана нашего. Дорогие, послухайте еще некалькі объявов. Великий дякую за кожную ахвяру, дапамогу на карысць наших касцёла и кляштара. За добро и молитву нехай узнагородить вас Пан Езус и святы наш Отец Францишек. Сёння, як мы чули и бачили, в нашей парафии распачаліся адвантавыя рэкалекцыі, якія праходзяць у нас ад сённяшняга дня да аўторку уключна. Праводзіць іх брат Олег Шенда. Яшчэ раз вітаем у нашай парафіі. Расклад рэкалекцый можна знайсці на дошцы аб'яваў у групе Viber на нашым сайце. Заахвочваем вас да удзелу у рэкалекцыях, у слуханні Божага Слова. Перад кожнай святой імшой, як бачым, што і падчас святой імшы можна карыстацца з сакраменту споведзі. Не адкладвайце, калі ласка, на апошнія дні, але прыходзьце перад святой імшой падчас рэкалекцыі, бо пазней перад святамі самымі мы таксама хочам пашвяткаваць разам з вамі. Таму зараз ёсць найлепшы час, каб выкарыстаць яго. У апошні тыдзень адвенту ад панядзелка да пятніцы ўключна у 6:15 працягваем спяваць гадзінкі аб беззаканным зачацці Найсвяцейшай Панны Марыі, а пасля ў 6:45 раратня святая імша. Апошнія рараты для дзяцей у нас у аўторак, гэты падчас адвантавых рэкалекцый, таму што ў пятніцу ўжо выпадае вігілія Божага нараджэння. Учора ў нашу парафію скаўты прывезлі бэтлеемскі агонь, які можна ўзяць у свае дамы на вігілійны стол. Ён знаходзіцца там каля фігуры айца Піо. На гэтым тыдні у пятніцу 24 снежня вігілія ўрачыстасці нараджэння Пана. Нагадваем пра традыцыю устрымання ад спажывання мясных страваў у дзень перад Божым нараджэннем. Раніцай, як звычайна, у 6:15 гадзінкі рараты. Вечарам у 18 гадзін у пятніцу святой імшы не будзе. Распачынаем святкаванне урачыстасці нараджэння Пана у 21:30. Это будзе спектакль, які нашы парафіяне падрыхтавалі, і пазней у 22:00 пастэрка. У суботу, 25 снежня, урачыстасць нараджэння Пана і святая імша у нас у 10 і ў 18. Святая імша ў вёсках, у Хохлава і гарадок, так як звычайна, у 11 у Хохлава і ў 12:30 у гарадку. У наступную нядзелю, 26 снежня, урачыстасць святой сям'і Езуса, Марыі і Юзафа. Запрашаем, каб дзякаваць Богу за ласкі і маліцца за сем'і нашай парафіі. 22 снежня у сераду пасля святой імшы у 18 гадзін на гэтым тыдні будзем упрыгожваць касцёл да урачыстасці Божага нараджэння. Просім усіх, каб хто мае такую магчымасць, каб прыйсці, дапамагчы паставіць ёлкі і ў касцёле, і па-за касцёлам, і павешаць трэба будзе гэтыя нашы харугвы, якія вешаем кожны год на урачыстасці. Працы усім хопіць, таму хто яшчэ, альбо хто, можа, рэдка бывае у касцёле і дапамагае, то ёсць магчымасць сябе праявіць. Адносна пастырскага візіту ў нашай парафіі ён будзе не такі, як звычайна, мы ўжо гэта аб'яўлялі. У закрыстыі і ў парафіяльнай краме ёсць магчымасць запісацца тым, хто хацеў бы прыняць нашых братоў з пастырскім візітам пасля святаў калядных, таму заахвочваем, каб запісвацца.
Там трэба будзе падаць дадзеныя, імя, прозвішча, адрас, дакладны адрас, каб мы маглі вас знайсці. І просьба, каб зрабіць гэта да 1 студзеня, каб мы пазней паспелі запланаваць праграму візіту. Завяршыліся выбары ў парафіяльную раду. Дзякую усім, хто адказна прычыніўся да выбараў. І першая сустрэча новаабранай парафіяльнай рады адбудзецца пасля Новага года. Прачытаю яшчэ імёны тых, хто ўвайшлі ў парафіяльную раду. Яны таксама ёсць вывешаны на дошцы аб'яваў. Варанюк Валянціна, Гулевіч Александр, Гулевіч Дамініка, Дасюкевіч Сергей, Каралькоў Вадзім, Карпец Іван, Невяровіч Іван, Страх Александр, Субычаў Ігар, Трыпуцька Андрэй і Туровіч Віталій. І брат Андрэй Жылевіч, не ведаеце такога. Гэта для ўсёй рады. Вось, таму, так як казалі мы, што той, хто набярэ найбольш галасоў, будзе прадседателем парафіяльнай рады. Не ведаю, як так здарылася, але вось так здарылася. Сустрэча адбудзецца першая пасля Новага года, таму пазней, якія будуць вынікі першай сустрэчы, таксама раскажам. Але вядома, што працы ёсць і ўсім нам, і парафіяльнай радзе. Але, як кажуць, вочы баяцца, а рукі робяць. Таксама запрашаем наведваць нашу парафіяльную краму. Ёсць аплаткі на вігілійны стол, розныя іншыя часопісы і літаратура, календары на 2022 год. Парадак рэкалекцый ведаем усе. Таксама пры выхадзе ёсць праграма і на сайце. Заўтра святая імша ў 6:45 з навукай, у 8 гадзін і у 18, у аўторак падобным чынам таксама такі ж парадак. Яшчэ наша францішканская моладзь напекла там пячэнняў такіх святочных. У 8 гадзін там былі яны пры выхадзе з касцёла. Не ведаю, калі будуць, нешта не бачу. Ну, але будуць, напэўна. Не шмат, але хіба на гэту імшу хопіць. І пры выхадзе з касцёла таксама ёсць сёстры назарытанкі перад касцёлам, якія распаўсюджваюць святочныя ўпрыгожванні. Калі каму цікава, таксама запрашаем набываць, каб нашы святочныя сталы, дамы таксама былі падрыхтаваны да сустрэчы з Хрыстом. Але ў першую чаргу нашыя сэрцы, нашыя душы, каб былі адкрыты на асабовую сустрэчу з надыходзячым панам. Усім добрага настрою, добрага дня і папросім брата Олега благаслаўлення. Пан з вами. Нехай благословляє вас усемогутний Бог, Отец и Сын и Дух Святый. И идите у супокоя Христа.